Езус Хрыстус. Прывітаем Пана Езуса. Давайце. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Najświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. Niech będzie pochwalony Najświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. Niech będzie pochwalony Najświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Пан з вамі. Ласкаю Пана напоўнена зямля, словам Пана умацаваныя нябёсы. Алілуя. Гэтымі словамі з антыфоны на ўваход мы распачынаем наш удзел у нашай нядзельнай сустрэчы з нашым Нябесным Айцом. Усіх вас, паважаныя браты і сёстры, вітаю, сабраўшыся на гэтую святую ахвяру Езуса Хрыста. Вітаю таксама дарагіх дзетак і збіраемся тут у касцёле у чацвёртую велікодную нядзелю, якую мы таксама называем нядзеляй добрага пастыра. Сёння мы распачынаем тыдзень малітваў аб пакліканнях да святарства, да манаскага жыцця. Просім, каб маладыя людзі не баяліся адказаць на заклік Хрыста. Так. Падчас гэтай святой мшы я буду маліцца ў інтэнцыі памерлых, просячы аб жыцці вечным для святой памяці Рыбарчык, Фелікса, Пальміры, Рамуальда, Анны, Гануэфы і ўсіх памерлых сям'і Рыбарчык. Цяпер на пачатку Эўхарыстыі перапросім Бога за нашы грахі, каб мы маглі годна скласці найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся. Мая віна, мая віна, мая віна. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў святых, і вас, браты і сёстры, да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Thank you. Памолімся. Усемагутны вечны Божа, прывядзі нас да ўдзелу ў радасці нябеснай, каб мы, як пакорная паства, дайшлі да Твайго валадарства, куды раней прыйшоў наш пераможны пастыр, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Чытанне кнігі Дзеяў Апосталаў. У тыя дні Пётр, напоўніўшыся Духам Святым, сказаў: Правадыры народу і старэйшыны, калі нас сёння дапытваюць за добры ўчынак, дзякуючы якому гэты хворы чалавек выздаравеў, то няхай будзе вядома вам і ўсяму народу ізраільскаму. Гэты чалавек стаіць перад вамі, здаровы, дзякуючы імені Езуса Хрыста з Назарэту, якога вы ўкрыжавалі і якога Бог уваскрасіў з мёртвых. Ён камень, які вы, будаўнікі, адкінулі, але ён стаўся чалавекам галавою вугла. І няма ні ў кім іншым збаўлення, бо няма іншага імя пад небам, дадзенага людзям, у якім маглі б мы атрымаць збаўленне. Гэта Слова Божае. Камень, адкінуты будаўнікамі, стаў галавою вугла. Камень, адкінуты будаўнікамі, стаў галавою вугла. Хваліце Пана, бо Ён добры, бо навекі міласэрнасць Ягоная. Лепш ускладаць надзею на Пана, чым спадзявацца на чалавека. Лепш ускладаць надзею на Пана, чым спадзявацца на вяльможных. Камень, адкінуты будаўнікамі, стаў галавою вугла. Слаўлю Цябе, бо Ты мяне пачуў і стаў маім збаўленнем. Камень, адкінуты будаўнікамі, стаў галавою вугла. Пан учыніў гэта, і дзіўна яно ў вачах нашых. Камень, адкінуты будаўнікамі, стаў галавою вугла. Благаслаўлёны, хто ідзе ў імя Пана. Благаслаўляем вас, дому Пана. Божа мой, буду звялічваць Цябе. Дзякуйце Пану, бо Ён добры, бо навекі міласэрнасць Ягоная. Камень, адкінуты будаўнікамі, стаў галавою вугла. Чытанне першага паслання святога апостала Яна. Умілаваныя, глядзіце, якую любоў даў нам Айцец, каб мы былі названыя дзяцьмі Божымі, і імі з'яўляемся. Свет таму не ведае нас, што не спазнаў Яго. Умілаваныя, цяпер мы дзеці Божыя, але яшчэ не выявілася, чым будзем. Ведаем, што калі выявіцца, то будзем падобнымі да Яго, бо ўбачым Яго, якім Ён ёсць. Гэта Слова Божае. Алелюя, алелюя, алелюя. Алелюя, алелюя, алелюя. мяне. Алелюя, алелюя, алелюя. Пан з вамі. Чытанне святога Евангелля паводле Яна. У той час Езус сказаў: «Я добры пастыр. Добры пастыр аддае жыццё сваё за авечак, а найміт і не пастыр, якому не належаць авечкі, калі бачыць, што прыходзіць воўк, кідае авечак і ўцякае, а воўк хапае і разганяе іх. Уцякае, бо ён найміт і не клапоціцца пра авечак. Я добры пастыр і ведаю сваіх, а мае ведаюць мяне. Як мяне ведае Айцец, і я ведаю Айца, і жыццё сваё аддаю за авечак. Ёсць у мяне і іншыя авечкі, якія не з гэтага двара, і гэтых мне трэба прывесці, і яны будуць слухаць голас мой, і будзе адзін статак і адзін пастыр. За тое любіць мяне Айцец, што я даў жыццё сваё, каб узяць яго зноў. Ніхто не адбірае яго ў мяне, але я сам аддаю яго. Я маю ўладу яго аддаць і маю ўладу зноў узяць яго. Такую запаведзь я атрымаў ад Айца майго. Гэта слова Пана. Похваленный Иисус Христос. Ну что, как вы поживаете? Нормально, молодцы. Дорогие детки, хочу вам вначале рассказать такую историю из жизни, которая была на самом деле реальная. Может, кто-то слышал про такого человека Вильгельм Эммануэль фон Котлер. Кто-нибудь слышал? Вильгельм Эммануэль фон Котлер. Знакомо тебе, да? Хорошо. Был такой молодой парень, который, как все, обычный человек. И у него было такое хобби ходить на охоту. А когда ходят на охоту, что у человека должно быть? Ружье. А что еще? Разрешение. Хорошо, и это было. А что еще? Ножик? Ну и ножик был. А? Добыча. Но это потом уже, если удастся. Кто помогает охотнику? Собака. Все правильно. И он ходил на охоту со своей собакой. И раз удалось ему подстрелить утку. Да, подстрелил утку. И кто должен был принести эту утку? Собака, все правильно. Собака по дороге немножко так разорвала эту утку, не умела аккуратно доносить, побаловалась с этой уткой. И как думаете, что он с собакой сделал? Не понравилось ему, как он поступил с этой уткой, и он очень сильно наругал собаку и наказал. А как думаете, собака поняла что-нибудь? Не поняла. В следующий раз на охоту опять, и опять он подстрелил утку, да? И как думаете, что было? Собака опять так же поступила, потому что она в первый раз ничего не поняла. Он очень сильно разозлился и застрелил собаку. Да, так ее наказал. И прошло какое-то время, да, он осознал, что неправильно поступал, начал менять свою жизнь. Стал ксендзом, потом со временем также его выбрали біскупам быть. И один раз вот этот біскуп Вильгельм гулял по городу, и к нему подбегает мальчик с такой улыбкой, да, тянет ему руку. Он в ответ протянул руку, на что мальчик убрал руку и плюнул в этого біскупа. Да? Как думаете, какая его реакция была? Плохая? Что он сделал? Он словил его, да? Наругал или нет? Отвел к родителям. Он словил его как бы за капюшон, чтобы спросить, что ты делаешь? Не заплатил ли тебе кто-то за это? И он сказал: да, мне заплатили, ну там, образно говоря, 10 рублей, чтобы я вас плюнул. И он сказал: я тебе дам больше денег, там 50 рублей достал, дал этому мальчику и сказал: больше так не поступай. Вот. Видите, как он изменился? Раньше, если бы он был молодым и кто-то в него плюнул, он бы наверняка очень сильно наказал этого мальчика, да? Ну, может, не застрелил, но ремня дал бы. Вот. И мы видим, что люди способны меняться. Все согласны? И каждый из нас тоже должен стараться измениться. Из такого агрессивного, злого человека можно стать очень добрым, который любит людей. И даже вот папа Бенедикт, слышали про такого? Он недавно умер, чуть больше года назад. И он даже в своих документах писал про этого епископа, что он является примером такой справедливости для всех людей. И поэтому, дорогие детки, помните, что каждый человек может измениться. Хорошо, а кто слышал, как сегодняшнее воскресенье называется? Какое воскресенье после Пасхи? Какое? Четвертое воскресенье после Пасхи. Мы это воскресенье называем неделей Доброго Пастыря. Неделя Доброго Пастыря. И в Евангелии мы слышали, кто такой добрый пастырь. Кто знает, кто такой добрый пастырь, кто такой добрый пастух? Знаем, кто такой пастух вообще? Ну, расскажите, кто это? Это тот, кто пасет овец. Овец. У нас еще могут пасти коров, да? Хорошо. Пастухи пасут каких-то животных, выгуливают их, да? Ведут на пастбище. Еще они с собаками их выгуливают. Собаки им тоже помогают. Супер. Хорошо. И кто такой добрый пастух? Пан Езус. Пан Езус. Но мы еще до этого не дошли. Добрый пастух, который готов жизнь свою отдать вот за овечек, да, за того, кого он вывел пасвить. Еще добрый пастырь, он ведет их, да, ведет за собой, куда там, на пастбище или назад, да, где они живут, в сарае, грубо говоря. Это хороший пастырь. А есть наймиты, такие наемники. Чем отличается хороший пастырь от наемника? Наемник. Что значит наемник? Это злой? Ну, не совсем. Вот наемники. Кто это такие? Этих людей нанимают за деньги, и они пасут. Да, наемник — это человек, которого наняли за деньги. Грубо говоря, овечки не его, и он за деньги выполняет эту работу. И смотрите, какая-то нештатная ситуация. На стадо напал волк. Что сделает добрый пастырь, а что сделает наемник? Пастор убежит, Ой, я запутался. Наемник, да? Наемник убежит, а пастор будет овец защищать. Да, все правильно. Наемник сразу же убежит. Он скажет: «Мне это не надо, лучше я жизнь свою сохраню». А пастырь будет до конца защищать своих овечек. И вот кто-то там сказал, что Иисус для нас является образом такого доброго пастыря. Да, мы являемся его стадом, его овечек, послушных овечек, которые слушают своего пастыря. Что Иисус сделал для своей овчарни? Что сделал Иисус? Когда нападало зло на нас? Он за нас отдал свою жизнь. Да. Злой дух, да, как волк, нападает на нас, на овечек Иисуса. А Он, как добрый пастырь, отдал жизнь за нас. Он не убежал. Он не спрятался где-то. Да? А почему? Почему? Потому что Он готов отдать даже жизнь за нас. Потому что Он нас любит. Мы Ему принадлежим. И еще в начале мши я сказал, что мы молимся о призваниях. Сегодня для нас добрыми пастырями являются также бискупы наши, да, наши ксендзы, которые ведут нас к Богу. Правда? Да, ведут. И сегодня, к сожалению, есть такой кризис, мало призваний, мало людей хочет идти учиться, чтобы стать ксендзами. И вот эту недельку мы будем стараться молиться, чтобы молодые люди, парни, шли в семинарию. Иисус их зовет, они закрываются на этот голос, думают: лучше я в миру поживу, да, лучше на работу буду ходить, деньги зарабатывать, не знаю, семью заведу. Хотя Бог их призывает к совсем другой миссии. Поэтому эту недельку будем молиться о новых призваниях. Хорошо? Договорились? Со всеми договорились? Ну, молодцы, хорошо. Вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога, Айца Усемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі. Ісуса Хрыста, Сына Божага Адзінароднага, з Айца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення, зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваным таксама за нас пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання. Зышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і Яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў, веру ў адзін і святы каталіцкі апостальскі Касцёл, вызнаю адзін хрост на адпушчэнне грахоў і чакаю ўваскрашэння памерлых і жыцця. У гэты дзень, поўны хвалы і радасці для ўсяго Касцёла, у пакорнай даверлівай малітве ўзнясём да васкрослага Пана нашыя просьбы. Молімся за святы Касцёл, каб усе яго вернікі жылі, як належыць Божым дзецям. Цябе просім. Молімся за ўсе хрысціянскія супольнасці, каб яднала іх адна вера і любоў да ўваскрослага Пана. Цябе просім. Молімся за людзей, якія вырашаюць лёс свету, каб яны скіравалі свае намаганні на ўсталяванне трывалага спакою. Цябе просім. Молімся за маладых людзей, якіх Хрыстус кліча пайсці за ім, каб яны даверыліся свайму Пану і Збаўцу. Цябе просім. Молімся за хворых і самотных людзей, каб яны не гублялі веру і не ўпадалі ў роспач. Цябе просім. Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб падчас гэтых велікодных дзён мы здолелі заўважыць у нашым жыцці прысутнасць уваскрослага Пана. Цябе просім. Молімся ў інтэнцыі гэтай святой імшы, молімся за памерлых, успамінаючы святой памяці Рыбарчык Фелікса, Пальміру, Рамуальда, Анну, Гануэфу і ўсіх памерлых сям'і Рыбарчык. Таксама молімся за нашых памерлых, нашых блізкіх, знаёмых і просім, каб добры Бог адарыў іх ласкай вечнага жыцця ў супольнасці збаўленых. Цябе просім. Усемагутны вечны Божа, выслухай нашы малітвы, якія мы ўзносім да Цябе за ўсё чалавецтва, адкупленае крывёй Твайго Сына, каб мы ўсе маглі радавацца хвале ўваскрасення. Праз Хрыста Пана нашага. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме. Пане наш Божа, учыні, каб мы заўсёды дзякавалі Табе, складаючы гэтую пасхальную ахвяру. Няхай няспыннае дзеянне ласкі і адкуплення стане для нас крыніцаю вечнай радасці. Праз Хрыста Пана нашага. Пан з вамі. Угору сэрцы. Падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, асабліва ў гэты час больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Хрыстус быў ахвяраваны як наша Пасха. Бо Ён сапраўднае ягнё, Ён узяў грахі свету і сваёю смерцю перамог нашу смерць, вярнуўшы нам жыццё праз сваё з мёртвых паўстанне. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ўваскрасенню Хрыста, А хор анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна усклікаючы. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму ў еднасці з усім Касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Хрыстус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаем Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення. Дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові, разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Аляксандрам, біскупам-намінатам Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, пра Фелікса, Пальміру, Рамуальда, Анну, Гануэфу і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай, Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Памятуючы збавенныя запаведзі і Божым настаўленнем навучаныя, асмельваемся казаць. Ойча наш, каторы ёсць у небе, святым будзь імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкавы супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам. Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе здаровая душа. Памолімся. Божа, добры пастыр, глянь ласкава на Твой статак, прывядзі на вечную пашу Тваіх авечак, якіх Ты адкупіў каштоўнаю крывёю Твайго Сына, які жыве і валадарыць на векі вечныя. Пане Езу, праз заступніцтва Марыі, Маці Тваёй, якая нарадзіла Цябе з любоўю, а таксама праз заступніцтва святога Юзафа, чалавека даверу, які апекаваўся Табою пасля народзінаў, прашу Цябе ў інтэнцыі гэтага ненароджанага дзіцяці, якое духоўна хачу ўсынавіць, а якое знаходзіцца ў небяспецы заглады, каб яны не забівалі свайго дзіцяці, а пакінулі яму жыццё, якое Ты сам гэтаму дзіцяці прадвызначыў. Амен. Парафіяльныя аб'явы. Святы ружанец на гэтым тыдні просім правесці наступныя ружанцовыя групы. Панядзелак Каралевы Апосталаў, аўторак Маці Божай Суцяшальніцы, у сераду Маці Божай Радзіцелькі, у чацверг Маці Божай з Люрд, у пятніцу Маці Божай Ларэтанскай, субота Каралевы ўсіх святых і нядзеля гадзіна 18:00 Маці Божай Ліхенскай. На гэтым тыдні ў літургіі адзначаем 23 красавіка ўспамін святога Юрыя Мучаніка. У гэты дзень свае імяніны адзначае папа Францішак, які насіў імя да выбара папам Хорхе Маріо Берголіо. Хорхе значыць Юрый, і заахвочваем усіх да малітвы за папу рымскага, а патрэбныя для яго ласкі ў кіраванні паўсюдным касцёлам. І таксама ў гэты дзень свае імяніны абходзіць наш вікарый ксёндз Юрый. Атулім у гэты дзень яго сваёй малітвай і будзем прасіць аб усіх неабходных ласках, каб ён мог добра дапамагаць нам ісці да вечнасці, ісці да святасці. 24 красавіка успамін святога Войцеха, біскупа і мучаніка. 25 красавіка свята святога Марка, евангеліста. 26 красавіка чарговая гадавіна нуклеарнага выбуху ў Чарнобылі. Молімся ў гэты дзень за ахвяры трагедыі і аб супакой на зямлі. Таксама прыпамінаю, што сёння мы распачалі нядзелю малітваў аб пакліканнях, таму старайцеся у гэтыя дні маліцца аб новых шматлікіх пакліканнях з нашай парафіі, з нашых сем'яў да святарства і да манаскага жыцця. Таксама хіба ўжо ўсе добра ведаюць, што нашага пробашча папа Францішак выбраў біскупам. Усе ведаюць, так? То хочам вам абвясціць такую добрую навіну, што 25 мая адбудзецца біскупская сакра. Гэта трэцяя ступень пасвячэнняў. Першае гэта дыяканат, пазней святарства. І ўжо вось апошняя біскупская сакра, пасвячэнне біскупа, калі святар атрымоўвае паўнату гэтага святарства. І вось 25 мая у Гродзенскай катэдры о 12 гадзіне наш пробашч, біскуп-намінат Уладзімір, атрымае біскупскую сакру, атрымае паўнату святарства. І таму будзем арганізоўваць аўтобусы, каб усе нашы парафіяне, якія прагнуць раздзяліць радасць з гэтай урачыстасці з нашым пробашчам, каб таксама паехалі. Таму просім усіх жадаючых прыйсці ў закрыстую і запісацца, хто хацеў бы паехаць, каб мы ведалі, сколькі аўтобусаў трэба будзе заказваць 25 мая. 10-9 гадзіне будзем выязджаць з Ліды, тут з патварнага касцёла. Таму просім вас, каб вы зразумелі і як найхутчэй запісаліся. Бо трэба планаваць і наколькі разлічваць аўтобусаў. Таму ўжо можна сёння зайсці і запісацца. Канешне ж, хто мае машыну, можна паехаць машынай. У 12 часоў будзе святая імша. І ўсіх сардэчна запрашаем на гэту урачыстасць. Дзякуем усім, хто бярэ чынны ўдзел у жыцці парафіі, дзякуем усім за добрую волю дапамагаць нашай парафіяльнай супольнасці, працай, ахвярамі і малітвай. Даручаем усіх вас Езусу Міласэрнаму праз заступніцтва Маці Божай Лідскай. На тыдзень працы, абавязкаў прымем Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Няхай вас благаславіць Бог усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Алелюя, алелюя. Дзякуем Пану Богу. Алелюя, алелюя. Спявайма для Бога, цудоўна Яго перамога, Пан Яго імя, Алелюя. Спявайма для Бога, цудоўна Яго перамога, Пан Яго імя, Алелюя. Буду спяваць у гонар майго Пана, бо Ён пераможца, Алелюя. Вершнікаў і коней, Пан мая моц і песня мая. Спявайма для Бога, цудоўна Яго перамога, Пан Яго імя, Алелюя. Спявайма для Бога, цудоўна Яго перамога, Пан Яго імя, Алелюя. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony, Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony, Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony, Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.